Узброєний конфлікт захопив Еквадор. Колькасть загинувших узрастає. У епіцентрі вуличних бойов можуть бути білоруси. Що говорять у МЗС? У Менску закривають Володарку. Що збираються зробити з будинком СІЗА номер 1 і, головне, який далейший льос зняволених? Розкрите жорсткое злочинство 14-годової давніни. Хто у далеким 2009-м забив молодую дівчину касіра у заводському районі Менска і за що? Пам'ять об одним дні у історії Білорусі вирішили пустити з молотка. На онлайн-аукціоні продають годинник луч, присвячений візиту Біла Клінтона. Добрий вечір. Ви глядите Біл Ньюс, мене кличуть Василь Калач. Об головних новинах середи 10 студня уже праз некалькі секунд. Натисніть на дзвоночок, коли для вас гэта безпечно і ви хочете заставаться у курсі актуальних подій в Білорусі і не тільки. МЗС Білорусі заклікала устриматься от наведування Еквадора. А тим білорусам, які вже знаходяться у паўднёва-американскай державі, настойливо пропонують притримлюватися рекомендацій місцевих уладов. Ще 8 студеня у Еквадоры активізувалися злочинні груповки. Учора ситуація обострилася максимально. У некольких турмах відбулися бунти, адтуль збігли верховоди буйних банд. Чальці картелів захопили центральні телеканали просто під час промога Етеру. Злочинці виставляють у сетку відео покарання смертю аховників турмов і поліціянтів. Президент країни Даніель Нобоа у сувязі з тим, що відбулося, увів режим внутрішнього озброєного конфлікту і надзвичайного становища на 60 днів. Він доручив військовцям нейтралізувати чальців 21 злочинної груповки. Гэтыя груповки ён признав терористичними. У гістарічний центр столиці стягнули танки, але безпарадки покуль тільки наростають. Ідуть вуличні бої. Колькасть загинулих і потерпілих росте. Чи ёсць серед їх білоруси, покуль невідомо. Так само у МЗС нагадали, що після закриття посольства Білорусі у Еквадоры, найближайшая білоруская депмісія, у якую можна звернутися по допомогу, знаходиться у Колумбії. Менск буде супрацовничать з окупованим Севастополем. Адпаведная дамова была подписана 8 студзеня у Москве. Беларускі бок прадставіў старшыня Менскага гарадскога савета депутатаў Андрэй Бугроў. З боку Севастополя старшыня законадаўчага сходу горада Уладзімір Немцаў. Чыноўнікі дамовіліся аб супрацоўніцтве ў грамадска-палітычным жыцці. Крымскія калегі гатовыя пераймаць беларускі досвід развіцця фермерскіх гаспадарак і сацыяльную палітыку, а ў адказ могуць падзяліцца досвідам у законатворчасці, напрамках патрыятычнага выхавання і культурна-гістарычнай спадчыны. Як будзе рэалізавана супрацоўніцтва на практыцы, пакуль невядома, але варта адзначыць, што рэжым Лукашэнкі да гэтага часу афіцыйна не прызнаў Крым расійскім. Еўракамісія звярнулася да Google і Meta. Технологічныя кампаніі заклікалі да дапамогі ў прасоўванні матэрыялаў незалежных СМІ з Беларусі. Такую просьбу накіравалі ў Еўракамісію беларускія журналісты. Справа ў тым, што алгарытмы ўлічваюць цэнзурныя абмежаванні, не абмяжоўваюць прапаганду Лукашэнкі і не індэксуюць матэрыялы на беларускай мове. А заблакаваныя ў Беларусі сайты сістэма адзначае як непрацуючыя спасылкі і паніжае ў пошукавай выдачы. Сервіс Google News по-ранейшаму недасяжны на беларускай мове. У Google адказалі, што кампанія прыкладзе ўсе намаганні для стварэння і забеспячэння выканання правіл такім чынам, каб не прымаць да ўвагі палітычныя погляды. У Meta заклікі Еўракамісіі пакуль не каментавалі. Тым часам прапагандысты прапанавалі прызнаць Еўрапейскі гуманітарны ўніверсітэт экстрэмісцкай арганізацыяй. Ідэю агучыў у этэры тэлеканала ОНТ вядучы Ігар Тур. Паводле яго слоў, гэтае рашэнне – пытанне часу. Признание вот отдельно ЕГУ в Беларуси экстремистской организацией – это вопрос времени. Ибо ЕГУ давно перестал быть вузом, а стал просто деструктивным НКО. Нагадаю, ЕГУ быў заснаваны ў Менску ў 1992 годзе. У 2004 годзе з-за палітычнага ціску ўніверсітэту прыйшлося пераехаць у Вільню. Там сама ВНУ і працягвае сваю працу на бягучы момант. У 2006 годзе ЕГУ атрымаў афіцыйны статус прыватнага літоўскага ўніверсітэта. Па дадзеных на 2020 год большасць студэнтаў ВНУ – грамадзяне Беларусі. У Менску закрываюць СІЗА номер 1 Валадарскага. До конца года турму вызваляць ад зняволеных і перавядуць іх у новы ізалятар у Калядзічах. Будынак вядомы ў народзе Валадаркі перададуць гораду. Замену СІЗА номер 1 планавалі адкрыць яшчэ ў 2015 годзе.
Але з-за раскрадання будаўнічых матэрыялаў тэрміны прыйшлося ссунуць на 2020 год. У 2018 дэдлайн зноў перанеслі, ужо на 2022 год. Зрэшты, і зараз не ўсе аб'екты завершаныя. Для даведкі, Пішчалаўскі замак, у якім размяшчаецца сумна вядомая валадарка, уваходзіць у спіс гісторыка-культурных каштоўнасцяў Беларусі. Замку амаль 200 гадоў. Менавіта там, у перыяд сталінскіх рэпрэсій, былі расстраляныя 36 беларускіх дзеячаў навукі, культуры і мастацтва. А пасля сфальсіфікаваных выбараў 2020 года у ізалятар Навалодарскага адпраўлялі шматлікіх удзельнікаў пратэстаў. Бацькі садысты са Слуцка абскардзілі прысуд у Вярхоўным судзе. Александр Таратута назваў рашэнне занадта жорсткім і несправядлівым. І ўвогуле, сына забіваў не ён, а маці Анастасія. Яна ж прасіла мужа схаваць сляды злачынства. Александр заявіў, што падчас следства агаварыў сябе і папрасіў суд прызначыць больш мягкі вырак. Але апеляцыя не дапамагла. Вярхоўны суд пакінуў вырак без змен. Александра Таратуту чакае расстрэл, яго жонку Настасю 25 гадоў пазбаўлення волі. Нагадаю, год таму гора бацькі на вачах у старэйшых дзяцей да смерці закатавалі свайго трохгадовага сына Сямёна. Хлопчыку нанеслі шматлікія ўдары па галаве і целе. Ад атрыманых траўм дзіця памерла. Псіхолага-псіхіятрычная экспертыза прызнала бацькоў разумнымі. У Беларусі пабіты рэкорд спажывання электраэнергіі. Усё з-за моцных маразоў. Папярэдні быў устаноўлены месяц таму. Рэкорднымі лічбамі падзяліліся ў Мінэнерга. Свайго максімуму ўзровень спажывання электраэнергіі дасягнуў 8 студзеня. Паказчык склаў 6595 мегаватт. Гэта на 204 мегаватт больш, чым месяц таму, 8 снежня. Студзеньскія ночы 2024 года сталі самымі халоднымі за апошнія 3 гады. У некаторых рэгіёнах тэмпература апускалася да мінус 29 градусаў. Сіноптыкі абяцалі пацяпленне ўжо з сённяшняга дня, але ненадоўга. Маразы яшчэ вернуцца, у асобных раёнах чакаецца пахаладанне да мінус 18 градусаў. Балюча стукнулі маразы па расейцах. У Падмаскоўі без ацяплення і святла засталіся тысячы жыхароў. Прычына ў маштабнай камунальнай аварыі. Са скаргамі ў ЖКГ звяртаюцца жыхары Хімак, Балашыхі, Электрасталі, Нагінска, Шчаўкова і іншых гарадоў. Каб сагрэцца, людзі распальваюць вогнішчы проста ў дварах сваіх дамоў. Город Электросталь, восточная сторона. Находимся без отопления с самого начала отопительного сезона. В квартирах от 10 до 18 градусов тепла в разных домах. Як оказалось, проблемы с отоплением у россиян начались еще осенью. Например, жихары микрорайона Стрел города Сонечногорск с 4 кастрычника живут практически без отопления и горячей воды. А с 3 студеня додались и отключение светла. У кватэрах лёд і цвіль, а тэмпература апусцілася ніжэй за 10 градусаў і працягвае падаць. Расіяне на хуткую руку арганізоўваюць пункты абагравання і палявыя кухні. А жыхары Падольска арганізавалі збор подпісаў пад петыцыяй з патрабаваннем пакараць вінаватых, але да пратэстоўцаў прыехала паліцыя. Відавочна, крымлёўскі план замарозіць усю Еўропу даў збой. Рэжым працягвае пераследаваць і затрымліваць сваякоў палітвязняў. Учора з-за нібыта няправільных падпісак у Фейсбуку ў Віцебску зноў затрымалі Таццяну Севярынец. Жанчына – маці аднаго з лідараў апазіцыі, асуджанага на 7 гадоў калоніі ўзмоцненага рэжыму – Паўла Севярынца. Сёння ж дачка затрыманай паведаміла, што тая патрапіла ў лякарню. У Таццяны Севярынец небяспечны для жыцця падскочыў ціск. Вядома, што маці палітыка затрымлівалі яшчэ ў 2020 годзе з-за ўдзелу ў маршы пенсіянераў. Павел Севярынец – один з заснавальнікаў і былы лідар моладзевай арганізацыі партыі БНФ «Малады фронт», сузаснавальнік партыі «Беларуская хрысціянская дэмакратыя» і пісьменнік. У маі 2021 года Севярынца прыгаварылі да вялікага тэрміну па справе аб нібы арганізацыі масавых беспарадкаў. У судзе ён заявіў, што Беларусь будзе свабоднай і разам з іншымі асуджанымі па гэтай справе скандаваў «Верым, можам, пераможам». Беларусь будзе вольнай. Верым. Міжнародная праваабарончая арганізацыя Amnesty International заяўляла, што мае пацверджаную інфармацыю аб жорсткім абыходжанні з Паўлам Севярынцам і прызнала палітвязня вязнем сумлення.
У Добрушы асудзілі амаль усю аграэліту района. Сярод іх депутаты, кіраўнікі гаспадарак, дэлегаты ВНС і носьбіты тытулу «Кіраўнік года». Судовы працэс па справе над групай абвінавачаных па карупцыйных артыкулах пачаўся яшчэ 8 лістапада мінулага года. На лаве падсудных аказаліся 9 вядомых кіраўнікоў сельгаспрадпрыемстваў. Напрыклад, былы першы намеснік райвыканкама Яўген Ігнаценка. Пераможцу ў намінацыі «Кіраўнік года» і былы дырэктар сельгаспрадпрыемства «Церахоўка Агра» Руслан Сакалоў. А таксама дэлегат ВНС і дырэктар прадпрыемства «Калінскі» Віктар Байдаў і іншыя даволі вядомыя асобы. Як высветлілася, пяцёра прадстаўнікоў сельгаспрадпрыемстваў і ўжо былы першы намеснік старшыні Добрушскага райвыканкама на працягу амаль 4 гадоў займаліся прыпіскамі аб колькасці рэалізаванага малака. Аб злачыннай схеме стала вядома, калі лічбы перасталі сыходзіцца. Действия обвиняемых были связаны с хищением товарно-материальной ценности сельхозпредприятий в виде строительных материалов и денежных средств, а также организация внесения недостоверных сведений в государственную статистическую отчетность о количестве произведенного реализованного молока в общем объеме более 5 миллионов килограмм. По криминальной справе проходили каля 40 обвинаваченных, але у отповедности с законом об амнистии у дочинений до некоторых был спынены криминальный переслед. Учора суд вынес прысуд асноўным фігурантам. 6 гадоў калоніі, штраф і забарона на займанне пасад з арганізацыйна-распарадчымі абавязкамі тэрмінам на 5 год. У Менску праз 14 гадоў удалося раскрыць жорсткае забойства. 10 снежня 2009 года у абменніку завадскога района Менска інкасатар знайшоў труп 20-гадовай дзяўчыны касіра. Тады ж сілавікі высветлілі, што забойца скарыстаўся адсутнасцю дзяўчыны падчас яе абедзеннага перапынку і змог праціснуцца ў памяшканне праз прыадчынены ралет. Калі касірка вярнулася, невядомы нанёс ёй шматлікія ўдары ножом у жывот і шыю, ад якіх дзяўчына памерла на месцы. Пасля расправы злачынец выкраў выручку ў памеры 35 мільёнаў недамінаваных рублёў і паспяхова ўцёк. І вось зараз падазраванага ўдалося знайсці. Ім аказаўся раней неаднаразова судзімы за махлярства і хуліганства мінчанін, якому зараз 48 гадоў. Са сваёй ахвярай забойца знаёмы не быў. Выкрадзеныя з абменніка грошы патраціў на асабістыя патрэбы, у тым ліку і на гульнёвыя ўстановы. Сваю віну затрыманы прызнаў. Няшчасны выпадак са шчаслівым канцом. У гародні аднагадовая дзяўчынка праглынула адразу 13 лямпачак ад елачнай гірлянды. Пасля экстранай шпіталізацыі малой адразу ж зрабілі гастраскапію. Аднак іншародныя целы на момант абследавання ўжо паспелі прайсці ў кішачнік. Цяпер занепакоеным бацькам застаецца чакаць, калі яны пакінуць арганізм дзіцяці натуральным шляхам. Жыццю дзяўчынкі нічога не пагражае. Вядома, што ў першыя дні гэтага года ў абласную дзіцячую клінічную больніцу паступілі трое дзяцей з іншароднымі целамі ў страўнікава-кішачным тракце. Яшчэ адна 5-гадовая дзяўчынка выпадкова праглынула грыбок ад канструктара, які затрымаўся ў яе ў страваводзе. Пасля шпіталізацыі медыкі зрабілі ёй гастраскапію пад агульнай анестэзіяй, і іншароднае цела было паспяхова выдалена. А вось 3-гадовага хлопчыка, які праглынуў канфеці ад хлапушкі, пасля агляду адразу выпісалі дадому. Яму ўмяшанне медыкаў не спатрэбілася. На аукцыён выставілі наручны гадзіннік «Луч», прысвечаны 42-му прэзідэнту США Білу Клінтону. На чорным цыферблаце гадзінніка, вырабленага менскім заводам, намаляваны белы дом у Вашынгтоне з надпісам «The White House» і «Washington». На заднім вечку можна прачытаць гравіроўку прысвечання са словамі «Біл Клінтон, USA, Беларусь, 1994, Менск». Нагадаем, візіт Клінтона ў Менск адбыўся 15 студзеня 1994 года па запрашэнні старшыні Верхоўнага Савета Станіслава Шушкевіча. На гэты момант гэта першае і апошняе наведванне Беларусі кіраўніком ЗША. Зараз на анлайн-аукцыёне гадзіннік прадаюць усяго за 388 рублёў. З каталогаў таксама стала вядома, што «Луч» выпусціў і іншы экземпляр да падзеі 30-гадовай даўніны. Толькі на цыферблаце намаляваны дзяржаўныя сцягі ЗША і Беларусі. Карнавальнае шэсце «Берасцейскія сані» сёлета плануе па-сапраўднаму здзівіць гасцей і ўдзельнікаў. Для гэтага ствараюць вялізнага 10-метровага цмока, сімвал 2024 года.
Фестываль правядуць третий раз, и его 20 студеня прыме Пинск. Организаторы, як заўсёды, абяцаюць шмат сюрпризаў. Галоўнае – масштабное карнавальное шэсце, падрыхтоўка да якога ўжо выйшла на фінішную прамую. У ім плануюць прыняць удзел каля 30 прадпрыемстваў Пінска, Пінскага і Лунінецкага раёнаў. Для ўражлівай самапрэзентацыі удзельнікі будуць крэатыўна ўпрыгожваць платформы транспартных сродкаў, якія паедуць па цэнтральных вуліцах горада. У гэтым годзе фестываль пакладзе пачатак вядзенню кнігі рэкордаў берасцейскіх саней. І пачаць плануюць з дасягнення ў выглядзе велізарнай порцыі кашы па старадаўнім рэцэпце. Гэта ўсе навіны на сёння. У 21.00 не прапусціце прамы эфір праграмы «Актуальна». Вы глядзелі «Белньюз». Не забывайце падтрымліваць нашыя выпускі лайкамі і каментарамі. Да сустрэчы!